Спадар Валер, ну такое трошки нечаканае, але і чакаемае рашэнне Польшчы, ўжо спекулявалася на гэты конт вельмі шмат. Як вы успрынялі рашэнне Варшавы? Ну, я не могу пагадзіцца з тым, што яно чаканае гэтае рашэнне. Я б сказаў, што яго можна разглядаць менавіта як нечаканае, такое трохі як сюрпрыз, таму што ўсё ж такі, калі казаць пра вучэнні Запад 2025, то яшчэ некалькі месяцаў таму рэжым заявіў пра тое, што яны скрачаюць маштабы гэтых вучэнняў, што яны адводзяць іх ад заходніх межаў у сярэдзіну краіну. То бок тут самая прывязка да таго, што гэта звязана менавіта з вучэннямі, з пытаннямі бяспекі, яна выглядае трохі нацягнутай, і ў гэтым сэнсе я б не сказаў, што тут ёсць такая наўпростава лагічная сувязь. Разам з тым, гэта якраз такі выглядае як такая чарговая эскалацыя ў супрацьстаянні паміж Захадам і Беларусю. Я б сказаў, што ў гэтых умовах пакуль не праглядаецца логіка таго, навошта такое рашэнне было прынята, якім чынам будзе забяспечвацца бяспека, што ўвогуле азначае бяспека палякаў і Рэспублікі Польшча, палякаў у сярэдзіне Беларусі ці ў самой Польшчы, і як ад гэта, і што будзе азначаць спыненне гэтай блакады, якім чынам Польшча мяркуе выходзіць з гэтай сітуацыі. Ну вось уласна было мне пытанне таксама да вас напрыканцы, праўда, але ну раз мы ўжо тут, так нібыта нагода гэта вучэнні, якія з 12 па 16 будуць адбывацца ў Беларусі, але канцавой даты адкрыцця мяжы назад, так, Туск не агучыў, толькі што з 12 будзе зачыняцца. Вы дапускаеце, што яна так і не адчыніцца пасля сканчэння вучэнняў? Ну, мы все ведаем гэтую сумную прымаўку, што няма нічого больш пастаяннага, чым часовыя захады, і, конечно, з гэтага пункту гледжання это выклікае вельмі сур'ёзную занепакоенасць. Ці не стане гэтая блакада, гэтае блакіраванне цалкам усіх транспартных камунікацый з Беларусю такім нечым пастаянным, з чаго будзе вельмі складана выйсці, бо той самы міграцыйны крызіс, які мы назіраем на мяжы Беларусі з еўрапейскім звязам, ён працягваецца ўжо 5-й год, і гэта немала. І я тут адзначыў, што вось той, як бакі, абодва бакі, падыходзяць да гэтага крызісу, гэта антыпрыклад таго, як трэба вырашаць праблемы, бо тут толькі спіраль эскалацыі. І той, і бок рэжыму, і еўрапейскі бок не садзяцца за стол перамоваў, не вырашаюць праблему, якая ёсць у адносінаў праз размову, праз дыялог, праз перамовы, а раскручваецца гэтая спіраль супрацьстаяння. І мы тут разумеем, што найперш у гэтай сітуацыі церпяць менавіта людзі, мабільнасць беларусаў. І тут я думаю, што тое, што зрабіў на сённяшні дзень польскі ўрад... Але гэты завочны дыялог з рэжымам Лукашэнкі Варшава вядзе вельмі даўно. Яна патрабуе вызвалення палітычных зняволеных, у прыватнасці Анджэя Пачобута, журналіста. Таксама вось зараз затрымалі чарговага грамадзяніна Польшчы, і пры гэтым таксама Варшава патрабавала спыніць атакі міграцыйныя на мяжы з Польшай. Ужо цягнуцца яны досыць даўно, некалькі гадоў. Рэжым пакуль не ідзе вось на гэтыя заклікі з боку Варшавы, то пра які дыялог тады ісці? Ну, Лукашенко не ідзе на гэты дыялог, ну вось ёсць крок аб закрыцці межаў. Да, сапраўды, тое, што вы правільна сказалі, гэта завочны дыялог, але завочны дыялог відавочна не працуе. То бок, зноў жа, бакі прадпрымаюць нейкія дзеянні, якія не на карысць людзям. Магчыма, яны адстойваюць свае палітычныя інтарэсы. Мы разумеем, што ў Польшчы таксама любая праблема можа быць лёгка палітызаваная, і замест вырашэння гэтай праблемы пачынаюцца значныя такія палітычныя манёвры. І ў гэтым сэнсе, зноў жа, ідзе 5-й год міграцыйнага крызіса. За гэты год ужо значныя страты панеслі людзі, значная шкода нанесена і людзям, і бізнесам. Загінула вельмі шмат людзей на мяжы, менавіта тых людзей, якіх называюць нелегальнымі мігрантамі, якія спрабуюць перасекчы мяжу. За гэты час я не бачу ніякіх прыкметаў таго, каб абодва бакі ініцыявалі размовы на нейкім тэхнічным нават узроўні для того, каб разумець, што адбываецца на мяжы і якім чынам можна вырашаць гэтую праблему. Таксама тое, што польскія ўлады адзначаюць у гэтай сітуацыі, што Беларусь, рэжым Лукашэнкі і рэжым Пуціна, яны стаяць за гэтым міграцыйным крызісам. Але разам з тым усе тыя захады, якія адбываюцца, вось гэтыя санкцыйныя ці абмежавальныя захады, яны накіраваныя супраць Беларусі. Расія тут ніякім чынам не церпіць. Некалькі месяцаў таму нават у паведамленні пра званок міністра Сікорскага з сакратаром Рубіо
цытаваўся польскі бок, казаў, што менавіта Масква зараз кіруе гэтым міграцыйным крызісам. Але дзе тыя захады супраць Расіі? Я бачу толькі захады супраць Беларусі. І супраць Беларусі на сённяшні дзень гэта найперш тычыцца менавіта інтарэсаў людзей. Так, зараз мы паразмаўляем пра беларускую сетку шпіёнаў у Еўропе. Это наша наступная тэма, але каб ужо трошкі прыкрыць гэтую, больш за палову транзіта кітайскага ў Еўропу праходзіць праз чыгуначныя рэйкі паміж Беларусю і Польшчай. Так, прынамсі, апошнюю лічбу, што я паводле экспертаў знайшоў. Зачыняецца таксама і чыгуначнае спалучэнне, пра што сказаў сёння Туск. Якая будзе рэакцыя Кітая, на вашу думку, і ці не ёсць это з боку Польшчы і акурат той ход, каб прымусіць Лукашэнку ісці на дыялог менавіта праз рэакцыю Пекіна на гэтую гісторыю? Я пагаджуся, што, магчыма, разлік менавіта ў гэтым і заключаецца, што ўсё ж такі это стварае нязручнасці на гэтым разам не толькі для грамадзян, але таксама і для рэжыму. Але цікава, што пакуль не бачна, каб Польшча гэта ўзгадняла таксама з Брусэлем ці з іншымі суседнімі краінамі, з Беларусю, з Літвой найперш, ці з Латвіяй. Незразумела, ці гэта было ўзгоднена, скаардынавана, і якая будзе рэакцыя з боку агульнаеўрапейскіх уладаў. Але я думаю, што сапраўды гэта можа выклікаць пэўную занепакоенасць у Кітаі. Хоць мы гаворым пра тое, што значная частка кітайскага транзіту праходзіць праз Беларусь, але разам з тым ўсё ж такі значна большая частка увогуле паставак з Кітаю ідзе морам в Европу. То бок, так, выбачайце, это чыгуначныя. З чыгуначных спалучэнняў у Еўропу палова праз Беларусь. Вось, это такая была гісторыя. Так. Так, тое, што я кажу, тое, што хацеў сказаць, што ўсё ж такі большая частка экспарту ці імпарту кітайскага ў Еўропу праходзіць морам, а не праз чыгуначныя пастаўкі. То бок я б тут ўсё ж такі адэкватна ацэньваў значнасць вось гэта шляху праз Беларусь для Кітая, ну і для Еўропы, канешне. Бо закранаюцца інтарэсы не толькі Кітая, закранаюцца інтарэсы таксама і Брусэля, і іншых еўрапейскіх краін. То бок я думаю, што тут ціск, калі ён будзе, то ён будзе і на Мінск, і на Варшаву. Спадар Валера, яшчэ, калі можна, коротка вось па гэтай тэме. Адназначна вы сказалі, што Польша магла не ўзгадняць гэтае пытанне з Латвіяй, з Літвой, з суседнімі краінамі. Калі гэта можа быць узгоднена, ці вы разглядаеце варыянт, што і Літва, і Латвія таксама зачыняць усе граніцы, усе межы з Беларусю? Ну, в прынцыпе, такія рашэнні ўзгадняюцца перад тым, як яны прымаюцца і імплементуюцца. Пакуль я не бачу ніякіх такіх рэакцый з боку Вільнюса ці Рыгі і Брусэля. Я таксама трохі быў здзіўлены, калі пачуў даручэнне аб тым, каб пралічыць страты для польскага ўрада. Ужо пасля таго, як было прынятае рашэнне, звычайна такія страты і рызыкі ўвогуле пралічваюцца да таго, як прымаюцца рашэнні. Так што я не думаю, пакуль я не бачу прыкметаў таго, каб Латвія і Літва пайшлі такім самым шляхам, пакуль мне невядома гэта рэакцыя, ці ўвогуле это абмяркоўвалася. Магчыма, для іх таксама стала сюрпрызам такое рашэнне польскіх уладаў. Таксама не выключаю, так, гледзячы па рэакцыі Вільнюса, які адрэагаваў такім чынам, што мы таксама збіраемся ўзмацняць мяжу на час вучэнняў, хаця гэта ўжо і рабілася цягам апошніх тыдняў, яны там і свае вучэнні таксама праводзяць. Хаця, здавалася, учора якраз прэзідэнты краінаў Наўседа і Наўроцкі сустракаліся, але так, там Туск прэм'ер, это іншая гісторыя.